У мінулыя выхадныя ў Гарадзілаве са жнівом закончылі, і таму ўсе віншаванні хлопцы атрымлівалі ля мехстана. Машыну упрыгожылі сімвалічнымі вянкамі. Ганарыцца сапраўды ёсць чым. 9 тысяч тонн намалацілі зерневых, і ўраджайнасць рэкордная. 62 цэнтнера з гектара бралі механізатары на круг. Результат, он не просто так получается. Если соблюдаешь всю технологию возделывания земли, дальнейшую обработку, тогда и будет результат. Сегодня мы уже меньше зависим от погодных условий. То есть, если вы вспомните, май и июнь очень были засушливые. Да, оно скорректировало. Мы планировали выйти еще на большую урожайность, но тем не менее, сегодня мы получили свою урожайность, мы получили неплохой вал, 9 тысяч зерна практически, и 2500 тонн рапса. Ну, мы этим довольны. На палях працавалі 6 камбайнавых экіпажаў, і тры з іх намалацілі больш, чым па 2000 тонн зерня. Маглі б і больш, ды уборка закончылася. Падзячныя пісьмы і падарункі двум Юрыям, Арловічу і Варпаховічу, Аляксандру Стэфановічу і Яўгену Гнілазубу, Уладзіміру Свянціцкаму і Антону Канановічу. Вадзіцель Сяргей Рынкевіч таксама ў шэрагу пераможцаў. Трэць усяго сабранага збожжа гаспадаркі ён перавёз на машыне з палёў на зернесклады. Третья уборка это у меня. По 2,5 только перевозил. Ну, 2500, вот так, 2800, вот 3000 не было. Вот в этом году хороший урожай, получилось так перевезти больше. Сейчас пересаживаюсь на трактор и ну, подготавливать почву буду под посев. Хлеб з палёў сабраны, да работ не меншае. Рыхтуецца глеба пад сяўбу азімага рапса, якая пачнецца з дня на дзень. Працягваецца нарыхтоўка кармоў для жывёлы. З верасня уборка кукурузы. А сёлетняе жніво — гэта проста вынік працы нераўнадушных да сваёй прафесіі людзей, іх адказнасці за давераныя участкі работы. Впервые у нас в районе, когда экипажи намолачивают 2000 тонн вот именно зерновых колосовых. С кукурузой было когда-то раньше. Поэтому это впервые у нас, как говорится, в истории района. И тем более, что три комбайновых экипажа в одном хозяйстве. Ну, это, наверное, действительно войдет в историю. И я хотел бы, чтобы вы на этом не останавливались. У вас же шесть комбайнов, да? А не три. Поэтому мы видим, что все-таки у нас в этом году погода благоприятствовала. Но тем не менее я понимаю и уверен, что вы тоже знаете, у нас есть резервы. И в следующем году, вот я думаю, что надо немножко подтянуться, чтобы все шесть комбайновых экипажей стояли здесь и получали подарки, значит, и слова благодарности за намолот 2000 тонн зерна. Сваю хвіліну славы атрымалі і хохлаўскія хлебаробы. Здавалася, зусім нядаўна ўсе дружна віншавалі першы камбайнавы экіпаж тысячнік раёна. І вось новая сустрэча. Сяргей Бабёр і Васіль Бабровіч запісалі на свой рахунак чарговую тысячу тонн зерня. І гэта яшчэ не фінал. У гаспадарцы пакуль застаецца неўбранай прыкладна 15% хлебнай нівы, а гэта значыць, ёсць рэальны шанс свае асабістыя рэкорды падкарэкціраваць. Зразумела, що бок павелічэння. Сколько мы можем? Ну так. Ну, 2300 — это минимум должно быть. А там, может, чуть-чуть более будет. Жатва осталось на 2-3 дни. Ну, если дать Бог погоду. Ну, все, ну и должны выйти на 2300, а может, и с гаком. Музычны падарунак ад народнага хору ветэранаў «Надзея», пажаданні добрага надвор'я і плённай працы, і па машынах. Час прыспешвае, а новыя перамогі, як і ўзнагароды, яны абавязкова будуць. Когда закончится уборка, мы будем думать о том, как спланировать нам мероприятие, такое районное мероприятие «Дожинки 2019», где мы будем чествовать и руководителей хозяйств, и главных агрономов, главных инженеров, которые подготовили, скажем так, вот эту базу для хорошего весомого урожая. И, естественно, наших главных героев жатвы – это водители, это комбайновые экипажи, которые станут победителями районного соревнования. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.